Памёр бубнач Андрей Філатаў. Ён граў у першым афіцыйным рок-гурту ў Беларусі, які заклаў асновы жанру ў краіне. Ён граў у легендарных Сузорі, можа блюз, краме і не толькі. Дарэчы, у 77-м годзе гурт Сузорі разам з Філатавым стаў першым афіцыйным рок-гуртом у Беларусі і здолеў легалізаваць хард-рок на савецкай сцэне. А ў наступныя 6 год гурт здабудзе шалёную папулярнасць і дасць больш за 1500 канцэртаў па ўсім Савецкім Саюзе. У 83-м годзе культурная адліга скончылася і гурт абвінавацілі ў правакаванні моладзі на недастойныя паводзіны. Выступы забаранілі, а назву Сузор'я забралі. У 99-м годзе бубнаш далучыўся да Моджо Блюз. Менавіта з гэтым гуртам у 2003 годзе ён атрымаў галоўны прыз на прэстыжным еўрапейскім блюзавым фестывалі ў Польшчы. А далей была легендарная крама. На працягу 26 год Андрэй быў нязменным бубначом гурта і стаў важным элементам фірменнага гучання. Памёр музыка 23 траўня ва ўзросце 71 года. За 2 дні да гэтага ў яго здарыўся інсульт, спачуванні блізкім.